Пятница, 15 хвилинов до 9. Значится, традиционно у нас у студии Белсат Степан Святлов, блогер Нехта. Степа, добрый вечер. Привитание. Сегодня в нашей программе аккурат 3 месяцы ровно, и ровно с тобой мы починали. Так, с тобой починали. Заслуговые подобайки. И сегодня протягнем. Починаем. Починаем. Беларусь увайшла ў першую сотню краінаў свету па росквіце, што праўда мы напрыканцы гэтай сотні. Але гэта і так змены да лепшага, бо летась мы былі яшчэ ніжэй у рэйтынгу. Змянілася не толькі гэта, але мяняюцца і кулінарныя густы беларусаў. Мы перастаем есці свой галоўны прадукт. Пра гэта ды іншыя падзеі тыдня падрабязней Вольга Старасціна. Белоруса влюблена, сдобу я ему везла, не угодила с пряниками, хотел сало до драников. Сенсацыйная навіна ад галоўнага статыстычнага ўпраўлення сталіцы. Беларусы, аматары дранікаў, сёлета пачалі менш есці бульбы. Але сенсацыя не ў гэтым, а ў тым, што яны зусім перасталі слухацца кіраўніка краіны і пачалі больш есці мяса. Ну зачем есть мясо с картошкой? Ну съесть ты селедкой ее там с рыбой. Но зачем ты на ночь вместе с этой бульбой жрешь мясо и ложишься спать? Как ты будешь спать, как ты проснешься утром? Як спіць беларус і што есць, да ўсяго ёсць справа Лукашэнку. Цікава, як бы ён адрэагаваў, калі беларусы пачалі цікавіцца банкетамі і начным жыццём кіраўніка краіны. Але да Лукашэнкі проста так не падыдзеш і пытанні не задасі. Затое журналіст Еўрарадыё не ўпусціў магчымасці папытаць міністра Шуневіча. Галоўны сілавік краіны прызнаўся, што менавіта яму належыць геніяльная ідэя змусіць падлетка прасіць прабачэння ў помніку. А чья была идея с роликом подростка? Моя. А зачем? Ну, то есть вам не казалось это странным? Нет, если бы это было странно, я бы это не делал. А мы запыталі б, чаму дасюль у галаве міністра ўнутраных справаў не нарадзілася яшчэ больш геніяльная ідэя – паставіць помнік Лукашэнку. Ці падтрымалі б беларусы ідэю? Я его ненавижу всеми фибрами. Лукашенко наш много чего хорошего сделал. Может быть, не сейчас, а потом. С этим торопиться не нужно. Я не думаю, что нужно ему ставить памятник. Он как бы и так все время на виду. Мои дети не жили без Лукашенко, поэтому я думаю, что это большая веха. Калі гэта наш прэзідэнт, і он адзіны і столькі гадоў, дык можа і патрэбны. Толькі дзе паставіць помнік? Можа, у Магілёве, дзе вучыўся і жыў некалі Лукашенко. На кладбище, помню. Подождем, пока он отойдет в мир иной, потом поставим. А рядышком его сыну Коле при жизни. Калі помнік будзе, то складанне кветак да яго абавязкова улучаць у маршрут «Малая радзіма», звязаны з жыццём і дзейнасцю першага прэзідэнта Беларусі. Экскурсія ўжо дзеюць у шклове некалькі гадоў, але цяпер маршрут удасканаляць і пашыраць, зробяць яго трансгранічным, зворшы ў Смаленск, Прашклоў і Александрыю. Пакажуць і школу Лукашэнкі, і калгас, дзе захавалася яшчэ дзвярная таблічка «Дырэктар савхоза». І ўсё гэта заслужана, бо заслугі Лукашэнкі перад радзімаю павялічваюцца з кожным днём. Гэтак дзякуючы яму Беларусь узнялася ў рэйтынгу росквіту, які днямі апублікаваў брытанскі інстытут Легатум. За гэты год мы сталі вышэй на 3 прыступкі. Цяпер Беларусь на 89-м месцы. Ніжэй за Ганну ці Балівію. Паводле ж дзяржкіравання на 131-м месцы, а паводле асабістых свабодаў на 136-м. Вольга Старасціна, суб'ектыў Белсат. Ну вось навошта нам тая свабода, пра якую Вольга Старасціна казала? Няўжо Вольга не хоча, каб у паўночнай Карэі, напрыклад, палохалі дзяцей? Ты што, хочаш, каб як у Беларусі было? Так, я бачу гэты мем, хіба што ў інтэрнэце, калі Кім Чын Ын так менавіта кажа. А міністр Шуневіч Ігар казаў на гэтым тыдні, мы пачулі ў матэрыяле зараз, адказаў на пытанне журналістаў, а зачем, а затем? Пагадзіся, не надта прыгожа выйшла, таму я прапановую для Ігара Шуневіча такі дапаможнічак фразаў, якія можна адказваць журналістам. Ну вось, напрыклад, цытатнік такі. Так, почему по качану? Кто конь в пальто? Где? В Караганде. Откуда? От верблюда. Ось. А девіз міліції «Законність, честь, отвага» можна просто змінити на беларускую мову. Я нічога не умею, красці я боюся, поеду, може, у город, у міліцію наймуся.
Я думаю, што ў спадара Ігора Шуневіча ўжо ёсць такі цытатнічак, ён яго вывучыў і вельмі добра ім карыстаецца. Вось. А зараз вашай увазе топ-9 навінаў тыдню паводле суб'ектыву. Вось што газ жыватворны робіць. Смяюцца расійскія медыі з учорашніх прэтэнзіяў Лукашэнкі наконт коштаў на газ для Беларусі. Аднак самому Лукашэнку не да смеху. Мы имеем худшие условия, чем Германия. Я уже об этом не единожды говорил. Вроде воевали против Германии вместе. Што праўда, потым давялося выбачацца. Очень бурное было объяснение, но вам лучше не слышать этого. Не Алёнка, а цукеркі ад камунаркі ў кітайскай абгортцы не павінны нікога здзіўляць, кажуць на фабрыцы. І сапраўды дзіўна было б, калі б па-беларуску напісалі. Пра стагоддзе з дня стварэння БССР нагадваюць расцяжкі ў Менску. А калегі з радыё «Свабода» заўважаюць, гэты герб з'явіўся ў 1927-м, сцяг у 1951-м, а назва толькі ў 22-м. Што ж, сапраўднае свята. У беларускіх школах распачаўся збор гэтак званай навагодняй даніны. Мы все, дети, родители, сдают в фонд школы деньги. Возьмите, купите эти шары и эти гирлянды. Но ты можешь рот вообще не открывать. Ни рубля ваша семья не сдала. Поэтому заткнись и сиди. Гэтак настойліва настаўнікі расійскіх школаў заахвочваюць здаваць грошы на ўпрыгажэнне класаў. Свята да нас прыходзіць, як кажуць. У аўтобусным парку Гомля працаўнікоў забавязалі хадзіць на працы ў бахілах. Як навошта здзіўляецца ў адміністрацыі прадпрыемства. Каб было чыста, а вось чым будзе займацца прыбіральніца, не ўдакладняюць. Весткі з будучыні ад блогера Віктара Малішэўскага. Ён заўважыў, што астравецкі Раус у 2019 годзе плануе арыштаваць на тэрмін да 15 сутак амаль 2500 чалавек. Менавіта настолькі правапарушальнікаў разлічаны закуп ежы, то бок за краты мае трапіць прыблізна кожны 10-ы жыхар раёну. У адной з менскіх крамаў адкрыўся сапраўдны кантактавы заапарк. Жыхарка Менску напісала скаргу на апазіцыйную дэпутатку, патрабуючы, каб тая ў сваім працоўным кабінеце размясціла партрэт Александра Лукашэнкі. Відаць, жанчына гэткім чынам хоча адхіліць дэпутатку ад пасады, бо кіраўнік краіны яшчэ 12 гадоў таму запатрабаваў прыбраць усе ягоныя партрэты. Еще один портрет, организованный в демонстрации, ты не будешь главой администрации. Никакой я не вождь, никакой я не диктатор, не административный какой-то там руководитель. Большасць расейцаў, ажно 68%, лічыць Беларусь найбольш паспяховую ды стабільнаю краінай сярод дзяржаваў СНД. Ці сапраўды галасы ў апытанні расійскага цэнтру вывучэння думкі лічыла Лідія Ярмошына, не паведамляюць. Я думаю, вопрос провокационный. І пазітыў. У Драгічыне да Дня інвалідаў нарэшце ўсталявалі доўгачаканы пандус. Што праўда, каб трапіць да запаведнага будынку Белтэлекаму, няпаўнаспраўнай асобе давядзецца пераадолець ажно 87 метраў. Тут нужно быть атлетом. Да. Пасля ўздыму рукі дрыжаць так, што нават прыкурыць немагчыма, кажуць мясцовыя. І дадаюць, спачатку ж хацелі паставіць цывілізаваны пад'ёмнік, але раённыя ўлады настаялі менавіта на такім асваенні дзяржсродкаў. Дарэчы, дакладны кошт незвычайнага збудавання ўлады чамусьці хаваюць. 9 навінаў змясцілася ў аглядзе, бо 10-ю я прыхаваў адмыслова для студыі. Вельмі гарачая навіна. Лукашенко ў апошнім інтэрв'ю на Расіі-24 заявіў, што ЗША з задавальненнем купляюць нашыя трактары. І сапраўды адразу ж перад вачыма такая карціна, амерыканскі сцяг, тут нашыя трактары так едуць, фермеры. Але тут выключаецца БТ, уключаецца рэчаіснасць, і паводле дадзеных Белстату за 9 месяцаў гэтага году Беларусь не прадала ў ЗША ніводнага трактара. Тое самае было і летась. І ўвогуле ў аддзеле статыстыкі МТЗ сказалі, што не прадаюць трактары ў ЗША з 2004 году. Хаця, насамрэч усё ж такі я знайшоў трактары, якія прадаюць. І ну вось зірні, серыя «Сілаж» прадаецца лепш за ўсіх, бо тэхаскія фермеры вельмі любяць. Так просто Александру Рыгоровичу, ведаеш, яму ж прыносяць статыстыку розную, яму не кажуць, што металлёвыя трактары, каб не расчароўваць, што менавіта трактары Беларусі. Они говорят: Александр Рыгорович, мы в Америку 10 коробок тракторов продали. Он: молодцы, поважаю. А почему в коробках? Дарэчы, ёсць амерыканская мара, а ёсць беларуская доля, як калісьці жартавалі. Амерыканская мара зарабіць $1 000 000, а беларуская доля купіць, зарабіць $1 000 000 беларускіх рублёў,
потым купіць $100 і стаць іх пагасіць. Вось, але Беларусь можа імпартаваць, увага, до 700 тысяч тоннаў збожжа праз недабор ураджаю. Вось табе і аграрная краіна. Стоп, IT-краіна. Вось IT-прадукты мы экспартуем, а ўжо ўсё астатняе можам імпартаваць. Будзем за біткоіны купляць збожжа. Вось так, галоўна аграном нашай краіны. Як мы іх усіх, а? А ўвогуле мяне здзіўляюць іншыя краіны, напрыклад, Канада. Яны ўвогуле з глузду з'ехалі. Там міністр аховы здароўя, медык, у адукацыі таксама настаўнікі, там з вучонымі ступенямі, не тое, што ў нас там. Непарадак. Увогуле, у іх усё неяк у людзей, а ў Расіі, глядзі, у Расіі валютнае табло схаваюць, каб курсы не раздражнялі расейцаў. Гэта правільны выхад, ведаеш, мы ўжо ведаем такія прыклады, ну, можна ісці далей, можна ўвогуле, напрыклад, ад людзей хаваць, я не ведаю, там выбары хаваць, ну, раздражняе же, вакханалія. Цэннікі ў крамах. Цэннікі ў крамах, падыходзіш на касу, а там ты просто кажуць, можаце даць гаманец, мы самі возьмем і аддаюць табе назад, ну, навошта раздражняць людзей? А вось таму мы і запыталіся ў беларусаў, што раздражняе нашых суайчыннікаў. Давайте паглядзім. Нет. А меня ничего не раздражает. Все нормально. Что раздражает? Ничего нас не раздражает, молодые люди. Слава богу, дай бог, чтобы в каждой стране были еще такие чтобы вещи. пенсию увеличили, они не увеличивают. Ну, увеличивает по мере возможности. Ну, Всё, хватит тебе, спасибо. хватит. Наркотики, сигареты, спиртные напитки. Сигареты пропадают периодически. Это раздражает. Мошенники раздражают. Очень. Хамство и невежество. Да, в Беларуси. Ну, дураков уже не запретишь. Вот. Поэтому раздражают, но как их запретишь? Слова-паразиты. Плохие слова, нехорошие. Ну, их очень много, но их же нельзя здесь говорить, поэтому я не буду говорить. Я их не говорю. И вам не буду. Я очень люблю бывать в Беларуси. Мне здесь все нравится. А в России надо навести порядок. Стёпа, цябе нешта раздражняе ў Беларусі? Ведаеш, беларускае тэлебачанне. Ну, ясна, чаму цябе раздражняе, мяне крышачку таксама. Таму менавіта, шановныя гледачы, глядзіце нас, а не беларускае тэлебачанне. Стёпа, дзякуй вялікі за гэты агляд. Будзем чакаць з нецярпеннем у наступную пятніцу. Я ж з вамі развітваюся, зычу вам добрага вечара, заставайцеся з Белсатам.